У Лондоне праходзіць 4-й форум альянсу парламенцкіх групаў за дэмакратычную Беларусь. У будынку брытанскага парламенту ва Уэстмінстэры сабраліся дэпутаты еўрапейскіх дзяржаваў, якія падтрымліваюць дэмакратычныя перамены ў нашай краіне. Сёння альянс яднае больш за 300 парламентароў з 24 нацыянальных парламентаў і міжнародных парламенцкіх структураў. Паводле Анатолія Лябедзькі, дарадцы Святланы Ціханаўскай, сярод стратэгічных мэтаў альянсу у тым ліку захавання беларускай праблематыкі на міжнародным парадку дня. Галоўная тэма сустрэчы – дыскусія «Пазітыўная альтэрнатыва». Яе ўдзельнікі абмяркоўваюць бачанне будучыні Беларусі ўжо пасля магчымых дэмакратычных пераменаў. На форуме прэзентуюць праекты новай канстытуцыі, эканамічных рэформаў, закону аб люстрацыі ды іншыя дакументы. Сярод прыярытэтаў таксама шляхі да вызвалення палітычных вязняў і абароны правоў беларусаў за мяжой. У прыватнасці ўдзельнікі абмяркоўваюць механізмы дапамогі грамадзянам Беларусі ва ўкраіне, якія не могуць абнавіць пашпартоў. Арганізатары таксама паведамілі пра планы далейшага пашырэння альянсу. Наступны форум парламенцкіх групаў за дэмакратычную Беларусь плануюць правесці ў студзені 2027 года ў Нарвегіі. А з намі на сувязі з Лондану адзін з удзельнікаў сустрэчы, палітык, прадстаўнік беларускай хрысціянскай дэмакратыі, былы палітвязень Павел Северынец. Добрый вечар, спадар Павел. Добрый вечар. Раскажыце, калі ласка, ці ўдалося вам таксама ўзяць слова на гэтым паседжанні, і калі так, то пра што быў выступ? Так, мы выступалі на гэтай канферэнцыі, прычым працоўнымі мовамі былі ангельская і беларуская. У брытанскім парламенце парламентарыі з розных краінаў плюс адмыслоўцы з Беларусі у прысутнасці Святланы Ціханаўскай размаўлялі пра будучыя рэформы. Мой выступ тычыўся праекту эканамічных і палітычных рэформаў. Ну і таксама, канешне, тут шмат беларусаў удзельнічала ў абмеркаванні канкрэтных прапановаў, такіх, скажем, як даць маладым беларусам магчымасць вучыцца ў еўрапейскіх і украінскіх універсітэтах, такіх як дапамога з дакументамі, такіх як акцыя ў салідарнасці па ўсёй Еўропе з вольнай Беларусі. Таксама прыярытэтам было названа вызваленне палітвязняў. Ці абмяркоўваліся нейкія новыя магчымасці, новыя інструменты дзеля вызвалення тых, хто застаецца ў лукашэнкаўскіх турмах? Для еўрапейцаў, а ў гэтай канферэнцыі ў першую чаргу прымалі ўдзел еўрапейцы, застаецца асноўнай пазіцыя цвёрдага супрацьстаяння рэжыму Лукашэнкі, каб не здымаць санкцыі. Вядома, тут з павагай ставіцца да высілкаў адміністрацыі ЗША вызваліць палітычных вязняў, але самі еўрапейцы лічаць, што трэба стаяць цвёрда, не здымаць санкцыі, і гэта паспрыяе ў рэшце рэшт вызваленню ўсіх палітычных вязняў. Ясна, што ўсе за гэта, але інструменты розныя. Амерыканцы выкарыстоўваюць такі інструмент, еўрапейцы стаяць цвёрда, ну і тут такая гульня ў злога і добрага паліцейскіх. А якая была пазіцыя прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў? Ці яна была аднастайная на гэтым паседжанні? Ці, можа, былі нейкія галасы, што, маўляў, еўрапейцам трэба пайсці па амерыканскім шляху? На гэтай канферэнцыі практычна не гучалі галасы за зняццё санкцыяў. Казалася, што дыялог магчымы толькі тады, калі ёсць рэальныя вынікі і спыненне рэпрэсіяў. Гэта было дамінуючай тэмай. Ну, я думаю, што ніхто з еўрапейцаў сур'ёзна не разглядае магчымасць размаўляць з Лукашэнкай і проста аддаваць яму той інструмент, які ўрэшце рэшт прымушае яго да вызвалення палітвязняў. Але, на вашу думку, што цяпер маюць еўрапейцы рабіць у сітуацыі, калі, ну, скажам так, дзякуючы амерыканскім перамовам сапраўды людзі выходзяць на свабоду, але разам з тым Лукашенка набірае новых людзей, саджае ў вязніцы, працягваюцца рэпрэсіі. Сітуацыя ў краіне з правамі чалавека не паляпшаецца. Што, на вашу думку, мусяць зрабіць еўрапейцы? Тут пазіцыя большых палітычных і грамадскіх лідараў, большасці палітычных грамадскіх лідараў з Беларусі супадае з пазіцыяй большасці еўрапейцаў. Трэба цвёрда стаяць. Нельга здаваць пазіцыі Лукашэнку проста з-за таго, што ўсе стаміліся з-за санкцыяў, проста вось узяць і пачаць іх адмяняць. Ну, абсалютная большасць еўрапейцаў лічыць, што гэта плёну не дасць і, наадварот, разбэсціць Лукашэнку, дасць яму магчымасць
далей саджаць беларусаў і прадаваць іх як закладнікаў. Тут трэба спыненне рэпрэсіяў, тут патрэбныя рэальныя крокі да дэмакратызацыі. Прыняў Святлану Ціхановскую і выказаў такую увагу да беларускіх дэмакратычных сілаў. Вось гэтая тактыка атрымала і дыпламатычнае саванне. Украіна больш моцна гуляе на беларускім баку, і гэта матывуе еўрапейцаў таксама займаць больш цвёрдую пазіцыю. Таксама сярод заяўленых пытанняў была дапамога беларусам, якія жывуць за мяжой. Менавіта пытанне датычылася легалізацыі. Найбольш уразлівая група, напэўна, гэта беларусы ва ўкраіне, у якіх скончыліся пашпарты. Што тут, якія рашэнні бачыць альянс, ці пра гэта вялося гаворка? Зразумела, што тут трэба размаўляць найперш з Украінай, але вельмі шмат еўрапейцаў размаўляе з Украінай, ёсць настрой дапамагаць беларусам в Украіне. Пасля сустрэчы Зеленскай і Ціхановскай это стало зразумелым. Думаю, што тут еўрапейскія палітыкі укладуцца ў тое, каб разам з Украінай падтрымліваць дэмакратычныя сілы. Все разумеюць, што гэта пытанне нумар 1 вось на гэтым парадку дня. Павел, вось перад вами ў нашым эфіры быў палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў, і ён сказаў, што не ўсе аналітыкі чакалі, што пасля падзеяў 2020 году, у прыватнасці Святлану Ціхановскую, прэм'ер-міністра Вялікай Брытаніі, праз 6 гадоў будзе прымаць асабіста ў Лондане, і мы бачым гэтую увагу да Беларусі сярод дэпутатаў розных еўрапейскіх дзяржаваў. Аднак, ці гэта мае нейкае практычнае вымярэнне? Ці, на вашу думку, гэта не пераўтвараецца ў проста нейкую такую прыгожую карцінку, дзе вось нас, беларусаў, хваляць, кажуць, што мы вось такія добрыя, але нічога для нас ніхто рабіць не збіраецца? Пасля сустрэчы ў Кіеве сапраўды і тэма Беларусі, і сама Святлана Ціхановская як кіраўніца дэмакратычных сілаў вельмі запатрабаваныя. І кожны з еўрапейскіх лідараў, я думаю, ўжо зараз думае, што ён можа прапанаваць і Беларусі, і Украіне, бо тут ідзе прарыў. Тут ідзе прарыў. Украіна неймавернымі высілкамі дасягае такой перавагі на фронте. Это означае, што сітуацыя можа хіснуцца ўсё-такі ў бок перамогі заходняга свету, перамогі Европы і Украіны над Расіяй. І палітыкі вельмі тонка адчуваюць, што тут магчымасць ёсць. Беларусь тут у фокусе. Беларусь адна з тых тэмаў, якія абавязкова уключаецца ў парадак дня. Таму еўрапейцы ўжо цяпер думаюць, чым яны маглі б дапамагчы дэмакратычнай Беларусі, Украіне і супольнай украінска-беларускай барацьбе супраць Расіі. Адметна, што на паседжанні таксама абмяркоўвалася канстытуцыя і эканамічныя рэформы для новай Беларусі. Ці адпаведна цяпер час размаўляць пра такія рэчы, як транзіт улады, пра нейкія рэформы, пра люстрацыю, або гэта неабходна таксама, каб прадэманстраваць еўрапейцам, што новая ўлада, якая прыйдзе ў Беларусь, будзе дэмакратычная, яна зробіць змены для паляпшэння сітуацыі ў краіне? Насамрэч, беларусы чакаюць гэтага больш, чым еўрапейцы. І кожны беларус, я думаю, задае сабе пытанне, а што пасля Лукашэнкі. Таму мець гэту альтэрнатыву – это самае першае, што можам і павінны зрабіць мы. Тут за мяжой, тут ёсць магчымасці для таго, каб рабіць тое, што не могуць рабіць беларусы ў Беларусі. І я думаю, што для тысячаў беларусаў палітычна ангажаваных тут за мяжой гэта задача нумар 1. Канешне, пра Канстытуцыю вельмі бурлівае было абмеркаванне, і пытанне мовы, і пытанне формы кіравання. Канешне, былі абмеркаванні эканамічных і палітычных рэформаў. Ужо зараз трэба, каб еўрапейцы разумелі, колькі яны гатовыя ўкласці ў беларускую дэмакратыю, колькі давядзецца працаваць над гэтым разам з беларусамі і разам з Украінай. Таму абсалютна своечасова вакно магчымасцяў з дынамічнай сітуацыяй у свеце можа адчыніцца практычна ў любы момант, і быць гатовымі – гэта наша задача. Так што тут канферэнцыя вельмі важная, своечасовая і дарэчная.